сюды у гэтыя там дзверы заходзілі нашы айці-заснавальнікі. Пару чалавек приехала ў рэдакцыю, хтосьці там закінуў грошы. У тую эпоху гэта спрацавала. Рабілася на страшным такім драйве, на натхненні вялізным. Но наша Ніва не можа знікнуць. Так распавядаеш пра гэта, і для цябе гэта так важна. Найлепшы інтэр'ер Рэспублікі Беларусь. Ну, не при нас сказано. Ну что, наступны выпуск про что? Это моя фішка. Мы в Вільні, і сёння у нас такая будзе. Пасля выпуска про літвінізм ты павінен казаць Вільнюс. Дарэчы, паглядзіце абавязкова наш выпуск про літвінізм. Мне здаецца, ён атрымаўся вельмі круты і фактурны, але сёння мы будзем распавядаць пра медыа. Давай, спачатку я табе зраблю офігенны бліц, а потым людзі ўжо здагадаюцца, пра што мы будзем сёння размаўляць. А вот заголовку типа не будзе. Карацей, все, погнали. Погнали. Ну что, легенда, ты готовы? Я готовы. Бліц па беларускіх медыа. Рэформ ці Еўрарадыо? Еўрарадыо. Чаму? Потому что Зміцер Лукашук. Великий человек, легенда айчыннай журналістыкі. Человек, который трымае ўсіх змагароў у адным полі, як бы контролируя их. Я час от часу гляджу его. Так ты час от часу до яго ходишь. Ну, раз на год стараюся частей не ходить, як бы. Ну, хочу ходить як мага меньше. Чаму? Ну, про что говорить, як бы. Окей, Еўрарадыо ці Радыо Свабода? Свобода. Великий Юрий Александрович Дракохруст, легенда, мэтр, маэстро, майстра. Ну, я думаю, что ён, пэўна, самый цікавы для мяне сёння ў Беларусі журналіст. А ў чым феномен унікальнасць Дракохруста? Ну, я думаю, что мудрость. Тады Радыо Свабода ці Хартыя 97? Не, ну Юрий Александрович Дракохруста не перебить, давай так. Нарадзіна. Не, ну это контент не для меня. Радыо Свабода ці Медіазона? До речі, цікаво, да, свобода, зона, якби, всі наші теми, якби. Я думаю, що свобода, конечно, все ж таки буйное смены, поважнее, поцікавей. Радыо Свабода ці Флагшток? Ну давай уже передадим комусь региональному. Флагшток. Адносно невеликая СМИ, завжди має там перадруки у буйных СМИ. Прикольно. Флагшток ці Белсат? Ну можем для разнастайности уже, давай, как Флагшток не трымайся тут увесь час. Давай, Белсат. Давай скажем по правде, там з'явился Микита Мелкозер. Ну, коли он там, то хто супраць Белсата? Белсат ці Жыццё Маліна? О, вот это удар. Ну давай Малину. Не, ну там больш Микита, як бы, ведаеш, у Маліне. Там пастаянна ён. Думаю, што нейкі час Маліна была важнай часткай жыцця актыўнага беларуса ці беларускі, тому што увесь час ты за гэтым сочыш, читаешь. Ну, не читаешь, глядишь. А зараз что не так? Ну, теперь уже как-то меньше стало, не, якби. Кожный тыдзень выходит, все нормально. Не, ну, он может кожный тыдзень выходит, но мы теперь уже кожный тыдзень не глядим. Там мой великий человек, але мы уже не ты. Окей, Жыццё Маліна ці Ток? Ну, давай Ток. Ну, планы по прыгажы, все такое, прям вау. Картинка подобается, я думаю. Ну, и нас-то так само ок. Ток ці онлайнер? Ну, Ток. Ну, все ж таки, якби онлайнер, мне падаецца, ўжо далекавата ад нас. Час от часу заходжу, читаю, каб нешта даведацца, што там адбываецца, да. Як там, што выглядае в нашым Менску. Але мне падаецца, што ну, зусім далёкі цяпер ад палітыкі. То бок, калі я хочу там штосьці пра палітыку пачытаць і ў Беларусі зробленае, то я, пэўна, якую-нибудь точку бай адчыню, таму што яны спрабуюць пісаць пра палітыку, і там, як бы, цікава сачыць, як намаляваныя чырвоныя рысы, за которые яны не переходзяць. Точка бай ці люстэрка? Ну, як бы, калі я скажу точка бай, то я не ведаю, што са мной будзе. Не, ну люстэрка, конечно. Не, ну это найбуйнейшая СМИ Беларусі. Найбольш пішуць, найбольшая аўдыторыя. Ну, мне ніколі не імпанаваў гэты даволі сухі стыль, который іх ёсць, ну, але, як бы, калі людзям падабаецца, то... Асабліва, калі гэта параўноўваеш точка бай, то, как бы, я думаю, што варыянта асабліва няма. Люстэрка ці наша Ніва? Вось яно стала зразумела, да чаго была гэта подводка, да? Окей, наша Ніва. Чаму? Самый ёмкі стыль, можна замяніць літр М на Б, так сказаць, да? Не, мне падабаецца, як, у прынцыпе, зроблена выданне, як бы, спалучэнне якаснай інфармацыі плюс не вельмі якаснай інфармацыі. То бок, это прыкладна тое, чаго я чакаю. Я разумею, што пэўная прапорцыя якасці, неякасці можа быць кагосьці там бянтэжыць, ну, як ёсць, так ёсць. А вы ўжо, напэўна, здагадаліся, што ў нас сёння выпуск пра нашу Ніву. Не толькі пра сучасную, але пра тое, як нашу Ніву
больш чым за 100 гадоў таму менавіта ў Вільні заснавалі браты Луцкевічы, запрасілі туда Янку Купалу. І, карацей, як рабілася класная незалежная беларуская медыа у выгнанні яшчэ шмат год таму. Не, знаешь, что мне падабаецца у выпадку нашай Нівы? Ну, што класна, што яны адрадзілі старое выданне, і таму яны маюць права прэтэндаваць на некую большую гісторыю, да? Таму што вельмі часта, калі сочыш за там брытанскімі СМІ ці амерыканскімі СМІ, у іх там часта напісана, што вось яны былі заснаваныя 150 гадоў таму, і адпаведна іх такая традыцыя і так далей, да? То і тут як бы таксама ёсць вось гэта магчымасць абыгрываць традыцыю, которая была больш чым 100 гадоў таму. Клас, сёння ідзем размаўляць з Настай Роўдай, дырэктаркай нашай Нівы, і таксама мой сёння Сергей Дубавец, які прыклаў руку да таго, каб наша Ніва ўсё ж такі возрадзілася на канцы 20-го стагоддзя. У пачатку з'явілася, у канцы возрадзілася, зараз жыве. Мы ўжо пагналі. Слухайте, а распавядзіце нам вельмі коротка, чаму наша Ніва гэта сапраўды нешта выбітнае? Наша Ніва, сама назва, это зямля і людзі. Это стварэнне краіны, стварэнне нацыі. Гэтым яна займалася, і все, хто там працаваў, гэтым займаліся, і гэтую краіну і нацыю стварылі. Гэта было з 1906 года до 1915. Яна існавала, гэтая газета, 9 гадоў. Каб аж такую выканаць місію, ну, это было, рабілася на страшным такім драйве, на натхненні вялізным. Трэба высокая культура. Аднекуль у Ярослаўлі аб'яўляецца Богданович, абсалютна паэт еўрапейскага ўзроўню. Нараджала школу, друк, літаратуру, мастацтва, музыку, все на свеце. Вот для поўнага комплекту, так бы мовіць, нацыянальнага існавання. У нас у Беларусі, для Беларусі, это, ну, такая, ну, это як скарына, напрыклад. Карацей, я хацела прывесці менавіта сюды, таму што я лічу, што гэта самы прыгожы будынак рэдакцыі, які толькі можна ўявіць. Тут рэдакцыя месцілася ў 1907-1909 годах. Гэта будынак палаца Тышкевічаў, то бок тут раней яшчэ быў суд, дзе працаваў Багушевіч адвакатам. У такім гістарычным месцы магла знаходзіцца рэдакцыя нашай Нівы. Ну, гэта фенаменальна, я лічу. Таму гэта, мне здаецца, самы знакавы будынак, таму што асабіста для мяне вось гэтыя калоны, зараз, дарэчы, тут знаходзіцца архітэктурны факультэт Віленскага універсітэта. Сюды, у гэтыя там дзверы заходзілі нашы айцы-заснавальнікі. Мне здаецца, гэта фенаменальна. Гэта стары горад Вільні, гэта цэнтр горада. І гэты будынак сярод усіх, якія тут вакол, самы-самы прыгожы. Ну, адчуванне, што вось два Атланта — гэта браты. Браты Луцкевічы. Намёк зразумелы. Але насамрэч, хоць гэта все вельмі пафасна выглядае зараз, вось гэтыя першыя часы існавання рэдакцыі, яны былі прасякнутыя галечай, так? І калі я чытала ўспаміны Вацлава Ластоўскага, так, ён быў сакратаром рэдакцыі. Калі ён першы раз, адзін з першых разоў зайшоў у рэдакцыю, пабачыў, як гэта все выглядала. Ну, гэта шок, так? Таму што вось ён апісвае, так, заходзіць у рэдакцыю. У рэдакцыі там стаіць печка-буржуйка. На буржуйцы сушацца нейкія там не калошы, так, але там чахлы для абутку. Побач шкваркі робяць Ядвігі-Ш, вось тут проста побач, і пальцамі пераварочвае іх, так? Таму што ў рэдакцыі рэдактары спалі, так? То бок яны проста жылі ў рэдакцыі. І побач стаіць там Янка Купала, таксама папраўляе свой мятлік і скардзіцца на тое, што ё-маё, колькі можна так бедна жыць, так? Што фінансавае вось гэтае гаротнае становішча газеты, яно, канешне, прымушала іх, ну, ісці да крайняй меры, што датычна іх умоваў жыцця. Таксама ў некаторых успамінах там апісваецца, што людзі працавалі за дзяку, і так не было там ні заробкаў, ні ганарараў.
Іван Луцкевич, каб забяспечыць нейкую устойлівасць выданню, ездзіў там па ўсім свеце, збіраў розныя антыкварыяты, так, нейкія каштоўныя рэчы, сам іх рэстаўраваў, ну, можа быць, не сваімі рукамі, але іх рэстаўраваў і пасля прадаваў за вялікія грошы, каб знайсці грошы для нашай нівы, ну і ўвогуле беларускай справы, таму што ён фундаваў не толькі нашу ніву. Такая рысачка да вось гэтага ўсяго партрэта, што той жа Ластоўскі казаў, што калі пабачыў ложак Купалы, і ён гэта апісаў як выгляду дохлага вярблюда. Вось так гэта ўсё прыкладна выглядала. Яны ставілі сабе вось гэтую найвышэйшую мэту фактычна стварыць Беларусь, так? То бок яны акурат зрабілі вось гэтыя першыя крокі у бок беларушчыны, так, закласці людзям у галовы, што Беларусь мае права на існаванне, што ўвогуле ёсць Беларусь, што ёсць беларусы, і сфармулявалі, што іх аб'ядноўвае, так, то бок яны былі першымі фармулявальнікамі вось гэтай беларускай сутнасці, так, нашых каштоўнасцяў нацыянальных, нацыянальнай ідэі, так, якую зараз там Лукашук шукае і ніяк не знойдзе, так, вось яны яе фармулявалі, так, і адным з базавых прынцыпаў і каштоўнасцей базавых была менавіта беларуская мова. То бок для іх было важна рабіць гэтую справу па-беларуску. І хоць нашу ніву называюць першай беларускай газетай з рысункамі, насамрэч яна не была першай была наша доля. Але, на жаль, нашу долю даволі хутка прыкрылі, таму што палічылі яе занадта радыкальнай. Наша ніва, яна улавіла вось гэты месседж, так, што занадта радыкальным ты не выжывеш ва ўмовах расійскай імперыі, так? Трэба стаць больш цэнтрысцкімі, больш памяркоўнымі, так? Захоўваючы сваю сутнасць, захоўваючы вось гэтыя акрэсленыя каштоўнасці, так? То бок яны не здрадзілі сваім каштоўнасцям, але зразумелі, як выжыць у гэтай сістэме. І дзякуючы гэтаму наша ніва захавалася, так? Ёй далі магчымасць выходзіць, яе друкавалі. Былі, канешне, перыяды, калі яе забаранялі выхад, так? Некалькі нумароў вымалі з распаўсюду. Але, дарэчы, пра гэта ёсць цікавая таксама гісторыя, што работнікі Марціна Кухты, выдаўца, праз чорныя хады дапамагалі выносіць некаторыя нумары ўжо канфіскаваных выданняў, каб распаўсюдзіць яго насуперак усім гэтым пастановам судовым пра выем нумароў з друку. Таму заўжды паўсюль былі паплечнікі, якія ішлі на радыкальныя меры, каб данесці беларускае слова і праўду да народа. Вось гэтая задача сфармаваць беларускую нацыянальную эліту была выкананая. І мне здаецца, што шмат у чым, дзякуючы нашай ніве, адбылося БНР, так? Таму што БНР это 18-й год, наша ніва праіснавала з 1906 до 1915, так? Калі ў сілу Першай сусветнай ўжо немагчыма было працягваць выдаваць газету. За гэты час вакол нашай нівы стварылася агромная беларуская кам'юніці, слалі лісты, дасылалі інфармацыю, расказвалі свае праблемы, то бок яна стала цэнтрам беларускага жыцця, так? У гэтым сэнсе пераацаніць ролю нашай нівы немагчыма, так? І калі б яны абралі любую іншую палітыку, зрабіць все гэта было б немагчыма. У гэтым сэнсе няма ў чым папракнуць заснавальнікаў выдання, так? Таму што іх рашэнне было адзіна правільным у тых умовах. Больш за тое, што яны былі не надта радыкальныя ў параўнанні з нашай доляй, не азначала, што яны не рабілі добра беларускай справы, яны выдатна яе рабілі, так? І дзякуючы нашай ніве ўтварылася вось гэтая плеяда пісьменнікаў, якіх мы па сённяшні дзень шануем, так, Якуб Колас, таксама наша ніва была цэнтрам прыцягнення яго, так, Змітрок Бядуля. Шмат беларускіх творцаў, вось, выбітных беларускіх творцаў, якіх сёння мы лічым айцамі-заснавальнікамі ўвогуле сучаснай беларускай нацыі, так, сучаснай. А хто з тагачасных нашаніўцаў вам найбольш асабіста рэзануе? Мы топы любім, давайте топ-5 дзечаў, якія неверагодна выбітныя. Браты Луцкевич, это у кожны топ я паставлю першых. Яны, дзякуючы ім пасля БНР была абвешчаная, яны стваралі краіну, яны яе стварылі, а дзе краіна, там трэба і дзяржава. І калі 25 сакавіка 18 года ў Менску сабралася рада БНР, збольшага яны былі настроеныя на тое, каб культурная аўтаномія ў складзе дэмакратычнай Расіі. Ну, такі хадзілі тады фантомы. Россия будет демократичной, и мы тут, как белорусы, приткнемся. Приехали Луцкевич из Вильни, сказали только незалежность, полная незалежность. И там, как у тым анекдоте, Рада БНР каже, а что, можно? Можно. Редактор
Александр Уласов. Огромный такий атлет. Он весь час у редакції гімнастикою займався. Вся біографія складається з неких анекдотів, тому що дядька був, життєлюб максимальний такий. І Вацлав Ластовський, секретар редакції, наступний у п'ятерку. Чоловік абсолютно унікальний, який один ворочав гори. Коли ви поглядите на то, що він повидавав, просто захопляльне. Немає історії, Ластовський сідає, пише історію. І ніхто не скаже, що там щось перехлушено, придумано, надумано. Ні, простенько, все як було. Білорусам, в принципі, про себе хлусити не треба, у нас все є. А ще один треба, хай буде. А білоруси нікого не мають, нехай же хоч буде Янка Купала. Це він сам про себе так писав. И, на самом деле, это до некой степени смешно, что у Российской империи по факту отрымливаются мовы были лепшие, чем у Лукашенковской Белоруссии. Як думаешь, где вот была эта межа политизации, да, в которую наша нее могла тогда гулять, за якой она уже не хотела перекрочивать, да, что было недопущальным тогда? Калі паглядзець на всю гісторыю, рэдактар сядзеў на Шанюскі толькі адзін і толькі аднойчы. І сядзеў ён 2 месяцы. Все, рэдактары сучаснай нашай нівы сидзелі па 2 гады, так, больш за 2 гады у калоніі лукашэнкаўскай. Тады нашаніўцы маглі разлічваць на больш справядлівы суд, чым сёння. І гэта парадокс, так, таму што здавалася б, колькі гадоў прайшло, колькі было выдадзена розных там дэкларацый і так далей о правах чалавека, створаныя дзяржавы, судовыя сістэмы, гэта все зараз абнулілася ў межах Беларусі, так, мы все гэта страцілі. А тады умоўны, не знаю, Уласаў ці Купала маглі разлічваць на больш справядлівы суд. І нават пры канфіскацыях нумароў, там канфісковалі 3, 2 з іх удалося адбіць, даказаць у судзе, што вымаць іх з друку было неправільна, несправядліва. Іх пасля адкацілі гэтыя рашэнні, так? Нічым не абмежаваная, не скутая, нічым не загнаная ні ў якія формы, адвольная, абсолютно куча дыскусій. Але дыскусіі на чыстым полі, не так, як пасля будзе. Вот партыя кажа так, а ён піша так. Што трэба беларусам пра такое? Што сёння найбольш прыцягальнае? Можете нейкі прыклад можа успомніць, каб мы вось дакладна разумелі, аб чым гаворка? Быў такі ў новай тагачаснай літаратуры беларускай, быў такі як бы канёк, это плакаць. Пра долю, нядолю, пра там, пра голоднае, там, холоднае. Ясна, што ўзнікла дыскусія, што халеры вы плачаце, чого вы плачаце? І нават там досыць жорстка схіляліся, рабі проста. Прыйшлі некаторыя свабоды, магчымасці, рабі. Была вялікая дыскусія пра, як выходзіць, газета ж адразу выходзіла і кірыліцай, і лацінкай. І даніна вот сярэднявеччу, традыцыі, там, скарынаўскай. Беларусы жывуць пад пузам гарачым мядзведзя. Нікуды не дзенешся ад яго. Любой сілай трэба сябе так акуратненько адгароджваць. Не тое, што там варагаваць, не, але акуратненько, мы самі. А як бы Янка Купала адрэагаваў на тое, каб у нашай ніве выйшаў загаловак умоўны «Сабака мелказёрова каштуе $1200» і гэтак далей. Аб чым гэта кажуць? Я не ведаю, каго б наняў у нашу ніву Янка Купала. Я спадзяюся, што тых жа самых людзей, якіх мы нанялі, так? Але, зноў жа, это пра тое, што змянілася трошку місія, так? То бок мы робім не проста там палітычныя выданні, мы робім светскія выданні, грамадска-палітычныя, так? То бок мы асвятляем все сферы жыцця, і вельмі важна, каб былі свае вось гэтыя зоркі, так? І ў нашым часе это важна, каб гэта было. Там за Мікітам і яго сабакам сочаць 1000 людзей. Наша ніва павінна пісаць пра тое, за чым сочаць 1000 беларусаў, наша аўдыторыя. Хто яшчэ напіша пра сабаку Мікіта Мелказёрова? Ніхто. Все ж таки есть прыклады пагарычэй. Там нейкі расійскі падлетак падчас сэксу, там хтосьці памёр,
партнёр зламаў пісюн. Ну, то бок, ёсць такія, як бы, рэчы. Я думаю, што вось тут, як бы, ёсць пытанне, не, як бы. Насамрэч, мы пішам тое, што чытаюць. Так што пытанне да тых, хто чытае. Калі б людзі перасталі чытаць, мы б перасталі пісаць. Я не падтрымліваю падыход, мы будзем рабіць штосьці, а ўсе да нас хай цягнуцца. Вось мы станем на 3 прыступкі вышэй, да, і будзем зверху на вас глядзець, а вы падцягваецеся, так? Неудачнікі, тупыя, там, неадукаваныя ці яшчэ штосьці. Не, мы стаім на роўных са сваёй аўдыторыяй, мы размаўляем на роўных. І ў гэтым сэнсе я лічу абсолютна правільным нашу стратэгію даваць тое, што трэба людзям. Так бывае, што мы здымаем матэрыялы, калі сутыкаемся з грамадскім абурэннем, так? Але калі мы бачым, што тысячам людзей гэта трэба, а 2 галасы гучаць, што а-та-та, так не трэба рабіць сярод інтэлектуальнай аўдыторыі, то, может быть, вы можете это не читать, это не для вас, так? Наша нива розная. Наша задача нести беларускае слово і беларускае мысленне. Мы выкарыстоўваем любую магчымасць прыцягнуць аўдыторыю да нас. Калі ім гэта трэба, хай яны прачытаюць гэта на нашай ніве, а пасля перайдуць па спасылцы і прачытаюць пра Янку Купалу, так? Ці яшчэ штосьці, пра гісторыю беларускую. Цікава, што у газету, чытала зусім недавно, давалі рэкламу аб кантрацэптывах. Але аўдыторыя выдання абурылася тым, што такая рэклама з'явілася на старонках газеты і запатрабавалі яе зняць, каб яе больш не было. І рэдакцыя пайшла насустрач, і казалася, што сапраўды не час для рэкламы кантрацэптываў. І рэкламу, значыць, прыбралі, нягледзячы на тое, што яна прыносіла добрыя грошы. Вось, таму грошы не заўжды былі на першых пазіцыях, так, сярод таго, за што змагалася выданне. Вось. І наша ніва сучасная, дарэчы, таксама шмат у чым арыентуемся на аўдыторыю і імкнёмся адпавядаць запытам. Так? І калі штосьці непрымальнае для аўдыторыі, мы карэктуем сваю рэдакцыйную палітыку, каб все ж таки даваць людзям тое, што ім трэба, так? І пазбягаць таго, што іх раздражняе ці выклікае абурэнне. Слухай, а мы можем тады зайсці? Можам спрабаваць? Ну, сапраўды цікава, слухай. Ну, гэта універсітэт, я спадзяюся, што гэта не як у Беларусі, дзе могуць выгнаць, арыштаваць, паглядзім. Вось, уяві, ты сапраўды як Янка Купала, просто заходзіш у напрацоўнае месца. Класна, класна. Я, дарэчы, мару пра тое, каб у Менску з'явіўся нейкі цэнтральны будынак з вялікай шыльдай нашай нівы, таму што вось гэтай шыльда нашай нівы у сучаснай Беларусі яна проста немагчымая, таму што мы ўвесь час нейкае падполле, увесь час нам не даюць магчымасць адкрыць нейкі офіс, таму што інакш бы это былі пастаянныя вобшыкі ці яшчэ штосьці. Ну, карацей, не было яшчэ ў сучаснай гісторыі нашай нівы часу, каб мы маглі адкрыць, там, взяць, арендаваць, не знаю, выкупіць за грошы ахвярадаўцаў нейкі будынак і павесіць агромныя шыльды. Я павесіла ўсе, дарэчы, шыльды, ўсе лагатыпы нашай нівы, ўсе гістарычныя. Мне здаецца, это было просто супер, і для гісторыі гэта было вельмі важна, там варта было б адкрыць і музей нашай нівы, таму для будучыні хтосьці зрабіце гэта у новай Беларусі, калі яна прыйдзе, нават праз 100 гадоў, таму што, бачыце, гісторыя круціцца, магчыма, гэта стане магчымым толькі праз 100 гадоў, ну, я спадзяюся, што трошку раней. І нашу ніву трэба было захаваць. Я памятаю той дзень, калі Тутбай разгромілі. І я зразумела, што наша ніва будзе наступнай. Я была проста упэўненая ў гэтым на 100%. Я прыйшла да рэдактару і кажу, мы наступная. Я разумею, што там вот псіх пасадзяць, і наша ніва знікне. І я разумела, што рэдактары не хочуць выязджаць з Беларусі, таму што яны ўспрымалі гэта як здраду сабе, беларусам, нашай ніве, айцам-заснавальнікам нашай нівы, так? То бок яны не маглі з'ехаць. Но наша ніва не можа знікнуць, так? Просто наша ніва з усёй гэтай гісторыі, яна просто не можа, не павінна знікнуць. Што мы будзем рабіць? І вось тады я выехала з Беларусі. Маёй задачай было у выпадку найгоршым, які адбыўся, так, это разгром нашай нівы, это закрыццё, немагчымасць працаваць у Беларусі, таму што журналістаў арыштоўваюць, садзяць за краты, што працягваецца па сённяшні дзень. Трэба было камусьці арганізаваць працу рэдакцыі за мяжой. І вось гэтая місія выпала на маю долю. Ну, як справілася, так справілася. Вось паглядзім, што з гэтага атрымаецца далей, таму што, канешне, ну, міграцыя працаваць не вельмі лёгка, так? Ты просто так распавядаеш пра гэта, і для цябе гэта так важна.
что просто капец. Ну і ў гэтым сэнсе Вільня як бы заўжды была беларускім цэнтрам, так, прыцягнення беларускай інтэлігенцыі, беларускіх супольнасцяў, тут заўжды было вельмі шмат беларускіх асяроддзяў. Мы зараз пройдземся па Вільні, і тут ледзь не на кожным будынку нейкая шыльда, што тут там Багушевіч, тут Купала, тут рэдакцыя нашай Нівы месцілася. Вельмі шмат знакавых, культавых, ключавых для беларускай інтэлігенцыі месцаў, і ў гэтым сэнсе як бы не выпадкова, што мы тут апынуліся. Мы ўжо меркавалі, што гісторыя нашай Нівы далей у сучаснай незалежнай Беларусі, якая атрымала незалежнасць у 91 годзе, што яна з таго моманту будзе развівацца і працягвацца ў Беларусі, так? Але вось прыходзіць там 20-й год, 21-й, і мы, ё-маё, зноў вяртаемся да таго, з чаго пачыналі, так? Мы вось проста гісторыя круціцца па коле. Вы зараз не паказваеце офіс нашай Нівы па мэтах бяспекі, а што ён сабой уяўляе? Калі я шукала офіс для нашаніўцаў, то адным з варыянтаў быў будынак, дзе знаходзілася рэдакцыя нашай Нівы, там, дзе быў музей Івана Луцкевіча, там, дзе ён збіраў свой музей, там была таксама рэдакцыя, і вось акурат на тым жа месцы, дзе нібыта жыў Уласаў, там было свабоднае памяшканне для арэнды. Вось, ну, але яно было трошки даражэй, чым тое, што я па выніку выбрала, і не так зручна былі размешчаныя пакоі, што не атрымалася там паселіцца другі раз. Ну, гэта было таксама знакава, але все роўно гэта было цікава, што такое супадзенне. Я зноў жа адчувала такія флешбэкі з мінуўшчыны. Але наша Нівы офіс максімальна просты, вельмі просты. Недавно адзін з гасцей нашай рэдакцыі сказаў, што у вас такая хатняя атмасфера, проста як дома. Вось, таму ніякага пафасу. Максімальна проста, максімальна там танна. Вось, таму што, ну, гэта не тое, на што варта траціць грошы ў наш час. То бок рэальна, калі б была магчымасць, каб хтосьці зафундаваў, так, будаванне нейкага там офіса музея нашай Нівы, дзе-небудзь у бяспечныя часы ў нашай Ніве, гэта варта было б зрабіць, варта было б укласціся, вось. Але паколькі мы, ну, умоўна на птушыных правах, так, мы не дома, мы ў эміграцыі, і, ну, маё адчуванне ўнутранае заўжды было, што мы тут прыехалі на месяц, 2-3, на год, 2-3, і дамоў, то бок все роўна ёсць яшчэ такое адчуванне, што ну мы ж тут просто на чемаданах сидзім, так, што нам жа ўжо хутка вяртацца дамоў, бо навошта тут абжывацца, навошта тут укладваць у гэтыя грошы нейкія рэсурсы, якія цяпер больш важна пусціць людзям на заробкі, таму што там без заробкаў, ну што там, галадаць людзі будуць хутка, так. Таму вельмі проста, і на жаль, сапраўды секюрных меркаванняў, там ні шыльдаў, ні указальнікаў, нічога няма. І гэта таксама вось паказвае вось гэты дух часу, так, што калі глядзіш на гістарычныя фоткі, там ёсць шыльда нашай Нівы, так, там людзі каля офіса сядзяць, збіраюцца, фоткаюцца. У нашых умовах сённяшніх нідзе няма такога месца, дзе мы маглі так зрабіць. Остапеня, ты задоволены? Саша, тобой завжди задоволений. Дякую, велике. Найлепший інтер'єр Республіки Білорусь. Ну, не при нас не сказано, не при нас не сказано, прошу. Ладно. Микита, ты, короче, пробач, но ты будешь слабым звеном. Ну, гэта культавая лакацыя, таксама важная для нашай Нівы. Вось гэта акадэмкніга. Тут знаходзілася друкарня Марціна Кухты, дзе выдаваліся першыя нумары нашай Нівы. І вельмі крута, што гэта захавалася. Таму месца абсалютна культавае. Я ўжо казала пра тое, што Кухта свядома падыходзіў да беларускай справы. Друкаваў нашу Ніву нават калі не было грошай на гэты друк, не было грошай на паперу, займаў фактычна сам, але разумеў, што гэта ён робіць для будучыні. Вось гэта праца на будучыні, гэта тое, што і мы з вамі сёння робім. Шмат у чым наша праца у заўтрашні дзень. Я не ведаю, як бы ставіліся да гэтай спадчыны ў Беларусі з улікам таго, што сёння адбываецца. Так, ці захоўвалі б, напрыклад, спадчыну нашай Нівы з улікам таго, што там панапрызнавалі экстрэмісцкімі, так? Янка Купала у нас экстрэміст галоўны, так? Рэдактар нашай Нівы. А што ў Літве гэта захоўваецца. І мы можам з вамі прайсціся тымі вулачкамі, так, паздымаць, паглядзець, зайсці, нас ніхто не выганіць метлой. Это ты мягко намекнула, что пора ісці далей, не? Як вось гэтым людзям атрымлівалася трапіць у беларусаў і быць, ну, сапраўды папулярнымі? Просто трэба ведаць, а хто такія звычайныя людзі. А звычайныя людзі у першым перапісе насельніцтва Расійскай імперыі ў 1897 годзе. Там не было нацыянальнасці, яшчэ да этого не даходзіла, але было, якая ваша родная мова. І колькі, вы думаеце, было у Беларусі людзей, якія называлі беларускую роднай мовай? Напэўна, больш, чым цяпер.
6 мільёнаў. Таму тут все толькі чакала, толькі кінь зерня і будзем расці. Фільм «Купала», які ўсё ж такі павінен выйти, не выйти. І там просто была вельмі крутая гісторыя про тое, што у масоўкі ў адной сцэне граў на той час галоўны рэдактар нашай Нівы. То есть такая, бачыш, там была пасхалка, і гэта вельмі цікава. Але ведаеш, я просто памятаю сваё расчараванне, калі мы прыйшлі да Марціновіча глядзець пірацкую версію «Купалы», так, якая там была зліта. Слава Богу, што яе злілі, тому што, відаць, сапраўдную версію кіно мы, можа быць, ніколі не пабачым. Вось, яе злілі, і мы пашлі, як бы селі глядзець, шукаем, значит, чакаем, гэты момант. І, блин, няма яго там, разумееш, яе выразалі. І гэта было такое расчараванне, реально. Я просто сидела, думала, ну як? Ну чаму? Ну няўжо нельга на одну секундочку пакінуць гэты кадр? Ну, я б хацела, каб пасля для гісторыі зрабілі версію толькі для нашай Нівы. Можа быць, хтосьці зафундуе, мы зможам аплаціць. Каб туды дадалі два кадры для гісторыі, для нашаніўцаў, які праз 100 гадоў будуць вывучаць гісторыю нашай Нівы 21-го стагоддзя, вось гэтую всю нашу гаротную. Каб для іх засталося ў памяці, што вось Марціновіч, на той момент галоўны рэдактар нашай Нівы, трапіў таксама ў беларускае кіно. Ну, мне распавядалі просто про гэтую пасхалку. Ну, то есть там Купала заходзіць у рэдакцыю віленскай нашай Нівы, а адтуль выходзіць Марціновіч. То есть там такой быў ход. Таму вы ўсё ж таки вырашылі у 90-е адрадзіць нашу Ніву. Я просто журналіст сам, я страшна любіў гэтую газету, я вельмі часта наязджаў у Вільню, да, тут яшчэ жыла старэйшая інтэлігенцыя. Тут бібліятэка Акадэміі навук Літвы, аддзел рэдкай кнігі, это сотні газет, кніг, усяго на свеце, што ў Менску або няма, або хавалася. Я задаўся мэтай аднавіць выхад. Гілевіч яшчэ казаў, не трэба чапаць помнік. Я казаў, а я помнік не чапаю, это жывая газета, она не збіралася закрывацца ні на секунду. Было такое адчуванне ў паветры, зноў жа, вот этой любасці да свайго, там, да беларускага. До того, каб это все пасля савецкіх часоў скінуць усе вот гэтыя наслаенні партыйна-савецкія, прапагандысцкія. Складана гэта было зрабіць, то есть і тады у 90-х гэта было, ну, не так складана, тому што медыа ў Беларусі, мне здаецца, раслі просто як грыбы пасля дажджу. Ну, яно так, але штосьці падказвала, што это трэба рабіць у Вільні. І это правильно падказвала, бо ў Вільні было вот тое натхненне, про якое я кажу. Калі ты робіш газету, а яна робіць цябе. Яна цябе самога змяняе, рассоўвае табе мазгі, погляды твои, робіць цябе самога больш ліберальным, раскрытым, свабодным. Давайте яшчэ раз, чаму менавіта ў Вільні? У Менску разглядалі такі варыянт ці не? У Менску не разглядалі такі варыянт, таму што, як і папярэдняя наша Ніва, яна мусіла быць тут, бо, можа быць, это нейкі і містычны момант, але адчувалася гэта, што ў Вільні это ўсё пакаціць так, як трэба. У Менску ўсё ж такі на голым месцы это можна было і спрафанаваць, і наша Ніва, канешне, яна заўсёды цанілася, тая класічная наша Ніва ў звязку менавіта з Вільняй. Нас у савецкія часы ніколі не вучылі думаць. Вот сказаў і рабі, сказаў вот так. Так правильно, так неправильно. А чаму так правильно? Можа, не так неправильно. У нас вельмі актыўна з'явіўся такі сарамлівы за савецкім часам жанр, як называецца эсэ. Ну, гэта такая мыслільная машынка, якая якраз сутнасць якой у думанні. Што мы? Где мы? Мы знаходзімся ў самым цэнтры Вільні, ў самым сэрцы. За нашай спінай цэнтральны гатэль. Я так разумею, адзін з самых топавых у Вільні, таму што цэнтральны. Але калісьці раней, на пачатку 20-го стагоддзя, ніякага наватэля, канешне ж, тут не стаяла.
А замест отеля стаяла крутая рэстарацыя, называлася «Чырвоны штраль». І акурат у гэтай рэстарацыі збіралася вся беларуская інтэлігенцыя, ну і, значит, там абмяркоўвала важныя справы, тусавалася, так. І прикольная гісторыя, звязаная з гэтым месцам, гэта тое, што калі тут збіралася вось гэтая беларуская тусоўка, і там была Паліна Мядзёлка, яна муза Янкі Купалы, то да яе ў гэтую рэстарацыю прыехала мама і хацела пабачыць дачку. Але, значит, той чалавек, які стаяў на ўваходзе, фейс-кантроль, маму не пусціў, таму што апранутая была, значит, не так, як прынята было ў такіх крутых месцах. Вось, але тады Янка Купала выйшаў і сказаў: а-та-та, типу, мы тут за дэмакратыю. І забраў маму Паўліны Мядзёлкі сюды проста да сябе ўнутр. Вось, так што культавае месца. А пасля ўжо, я так разумею, нашы сучаснікі, так, людзі, якія аднаўлялі нашу Ніву ў 91-м годзе, збіраліся таксама тут, на гэтым месцы. Тут была рэстарацыя «Паланка». Зараз у Новатэлі, канешне, ўжо беларуская эліта не збіраецца, ёсць беларуская карчма 1863, ўжо збіраюцца там. Вось, але тым не менш, у нашай памяці захоўваецца, што это таксама было адно з культавых месцаў для нашай Нівы. Як зараз вы глядзіце на выданне «Наша Ніва», на гэтае меда, ці, на ваш погляд, яно адпавядае тым прынцыпам, тым установкам, якія вось закладываліся ў нашай Ніве і закладывалі, потом узраджалі вы? У нас з Андрэем Дэнько, калі я яму перадаваў выданне, было 3 прынцыпы, па-моему. Што яна павінна быць ясна беларускамоўная, што яна павінна быць беларусацэнтрычная і што яна павінна быць на пазіцыях незалежнай Беларусі. Я не бачу, каб газета адыходзіла ад гэтых прынцыпаў. Яна можа быць скандальнай, всякай, ну, скандальная ж таксама цікавая газета. Без скандальнай не пражывеш. Раніцай я праглядаю навіны ў радыё «Свабода наша Ніва». Ну, бо это не так, як там у «Зеркала», напрыклад, там, нафіг мне тыя кватэры ў Менску, там, ці штосьці яшчэ. Гляджу ў медыа, першая навіна, першай навіной за дзень ідзе тое, што Лукашенко прапанаваў паставіць помнік Сі Цзіньпіню. Это што, сёння галоўная навіна? Это, в принципе, навіна. І для каго вот такое? На першым месцы выпуску навінаў такая гісторыя. І так это Лукашенко. О. Я разумею, што ён там ньюсмейкер, там, все такое. Ну, але... А што мне да помніка Сі Цзіньпіню? І што это ўвогуле для чаго-небудзь значыць, у якім сэнсе? Такога ў нашай Ніве я не бачу. Глядзіш это, так сказать, назад, да, і здзіўляешся, наколькі все на коленцы было зроблена, да, то бок там пару чалавек приехало ў рэдакцыю, хто-то буржуйцы, хтосьці там закінуў грошы, да, там як дзівіл, да, то бок это все реально какие-то адзінкі, которые сплелись у нешта цэласнае, і у тую эпоху гэта спрацавала. І як бы і амбіцыя, пэўна, была акурат у гэтым. Якая, як думаеш, цяпер амбіцыя у нашай Нівы, да, як бы, ну, зразумела, што ўжо пэўна коленцы такое не зробіш, да, як бы, но, можа быць, і эпоха іншая, да, як бы, і как-то па-іншаму трэба на яе глядзець. У той час канкурентаў у нашай Нівы было зусім мала, так? А сёння мы канкуруем з рознымі незалежнымі беларускімі выданнямі, так? З расійскімі выданнямі, з украінскімі выданнямі, з міжнароднымі выданнямі, так, англамоўнымі і так далей, то рынок, канешне, ён шырэйшы, больш разнастайны, зусім іншы, так? Мы таксама і змянілі мэту, тому што калі асноўнай задачай нашай Нівы 20-го стагоддзя было сфармаваць вось гэтую нацыянальную эліту, вынішчаную раней, так? То бок проста каб зерне вось гэтае нарадзілася, так? То сёння наша задача папулярызаваць беларускасць, беларускую мову, беларускае мысленне, так? То бок наша задача зараз не стварыць нейкую эліту, не працаваць на нейкую эліту, а працаваць для максімальна шырокага кола беларусаў. Вось максімальна шырокага. Всіх, каго можна ахапіць, нам трэба ахапіць всіх. Мы цяпер думаем мільёнамі карыстальнікаў, якія прыходзяць і чытаюць нашу Ніву, большая частка з якіх будзе глядзець па-беларуску і слухаць па-беларуску, і чытаць па-беларуску. Я лічу, што гэта ключавое ў нашым сённяшнім існаванні. Чаму? Таму што мы бачым, што адбываецца ў Беларусі, мы бачым вось гэты працэсы русіфікацыі, якія толькі пагаршаюцца, маштаб якіх толькі павялічваецца. І ў гэтым сэнсе, ну, крытычна важна захаваць беларускае слова, захаваць папулярнае беларускае слова, так? Таму што рабіць беларушчыну неактуальнай, несучаснай бессэнсоўна. Ніхто не будзе хацець
думаць, размаўляць, рабіць штосьці для беларушчыны, калі гэта будзе непрывабным, так? То бок наша задача зрабіць беларускасць прывабнай, сучаснай, актуальнай. І ў гэтым сэнсе там нават калі нам кажуць, у нас мова не такая беларуская, як патрэбна, пурысты нам закідваюць вельмі часта, што у нас там русізмы нейкія ці яшчэ штосьці. Наша задача размаўляць так, як размаўляюць вось сучасныя беларусы. Так, мы ўжо не жывём у 20 стагоддзі, мы жывём у 21 і жывём ужо далёка ад пачатку 21 стагоддзя. Так, і часы змяніліся. І нам трэба адчуваць вось гэты дух часу цяперашняга і рабіць беларускасць актуальнай для сённяшняга часу. Ну што, хлопцы, дзяўчаты, вось такі вось выпуск у нас атрымаўся пра выданне «Наша Ніва». Самае маштабнае, самае крутое беларускамоўнае выданне ў гісторыі Беларусі. Лайк, коммент, шер, погнали далей. Не переставайте верить в великий белорусский народ. Это завжди повинна бути апошняя фраза, так что во всіх передач. Але апошнюю фразу ў гэтым шоу мы яшчэ не сказалі. Всё.